Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя дарослыя. Сёння мы з вами знаходзімся ў сектары рамёстваў і традыцыйнай культуры аграгарадка Геранёны. Правядзём з вами тэматычную выставу з наведвання музейнага пакоя «Скарбонка майстра». Саломапляценне – сапраўднае золата, якім прырода шчодра надзяліла беларусаў. Усё мае свой працяг жыцця. Нават гэтыя невялічкія снопікі саломы, ці пшаніцы, ці жыта, ці таго ж аўса. Таму вельмі важна захоўваць традыцыйныя віды рамёстваў, знаходзіць сярод маладога пакалення, такіх як вы, дзеці, новых майстроў, новыя таленты. Старажытныя абрады, звязаныя з культам хлеба і саломы, з'явіліся тады, калі людзі пачалі вырошчваць збожжавыя культуры. Пасля ўборкі ўраджаю заставалася шмат саломы. З яе рабілі абутак, ёй уцяплялі хаты, рабілі матрасы. А яшчэ нашы продкі верылі, што гэты сонечны матэрыял мае магічную сілу, і вырабы з яго не проста выявы, а багі і абярэгі. Напрыклад, лялька сімвалізуе маці і абараняе жанчын. Птушкі – душы продкаў, якія ахоўваюць і дапамагаюць нашчадкам. Конь – герой шматлікіх казак і павер'яў. Ён заўсёды аберагаў свайго гаспадара, быў яго заступнікам. Зараз крышачку усе павернемся сюда да саламяных павукоў. Як вы бачыце, вельмі прыгожыя саламяныя павукі. Гэта адзін з самых старажытных відаў саломапляцення. Лічылася, што гэтыя павукі валодаюць некай магічнай сілай. Таму іх заўсёды вешалі ў пачатку Новага года, абавязкова на покуці ці ў чырвоным куце, як гаварылі, дзе знаходзіўся абраз, і гэты павук вісеў на працягу ўсяго года. Лічылася, што ён на працягу ўсяго года забіраў у сябе ўсё негатыўнае, ўсё дрэннае, а прыцягваў да сябе толькі добрае. І таму у канцы года яго абавязкова спальвалі на агні. І разам з гэтым спальвалася ўсё гэтае, уся нячыстая сіла, ўсё гэтае нядобрае разам з павуком. Вось так крокамі мінулага ў сучаснасць пры дапамозе традыцыйнага беларускага рамяства саломапляцення створана цэлая выставачная экспазіцыя. Саломапляценне з 90-х гадоў мінулага стагоддзя пачало развівацца ў сучасным накірунку і на Іўеўшчыне. Майстры па саломапляценню нашага раёна праводзяць майстар-класы, збіраюцца на сустрэчы, на фестывалі, удзельнічаюць у выстаўках са сваімі работамі, што, як вы бачыце, вельмі многа у нас дыпломаў, ганаровых граматаў і падзяк. Вось так крокамі мінулага ў сучаснасць пры дапамозе традыцыйнага беларускага рамяства саломапляцення створана цэлая выставачная экспазіцыя вырабаў саломкі. Працуе наш музейны пакой з 2007 года. На выставе прадстаўлена больш сотні экспанатаў саломкі, розных па складанасці вырабаў, а менавіта ад самага простага, невялічкай лялькі, да самага складанага, працаёмкага, вялікага коніка з возам, замка, музычных інструментаў, калаўрота і іншае. Напрыканцы хочацца сказаць, што ўсё тут зроблена рукамі чалавека, якія аддалі усю пяшчоту, усё цяпло. Рукам ніколі няма супакою, ні ўвосень, ні летам, ні нават зімою. І кожны з нас скажа, і кожны з нас знае, тых рук прыгажэй на зямлі не бывае. Без мінулага няма і будучага. Паважаныя сябры, у вас ёсць магчымасць набыць саламяную сувенірную прадукцыю. З вялікім задавальненнем адкажу на вашы пытанні. Жадаю вам прыемнага прагляду нашай саламянай казкі. Ну і, канешне, хочацца усіх жанчын, матуль, бабуль павіншаваць з надыходзячым святам 8 сакавіка, пажадаць моцнага здароўя, дабрабыту і ўручыць невялічкія сувеніры. І да наступнай сустрэчы.